пытанне, што ж это за камітэт дзяржаўнай бяспекі. Яны не могуць забяспечыць уласную бяспеку. Такія рэжымы выцягваюць на паверхню ўсё цёмнае, чорнае, што ёсць у чалавека. Лукашенко хоча даказаць усім, што ён у добрай форме, фізічнай, псіхалагічнай. Усёй гэтай гісторыі з даносамі, з тым, што кіберпартызаны ўзламалі базу даносаў ці заяваў на адрас КДБ. Тут шмат розных планаў, розных пластоў. Ну, самае першае, што ляжыць на паверхні. Калі некія людзі могуць узламаць базу камітэта дзяржаўнай бяспекі, то ўзнікае пытанне, што ж это за камітэт дзяржаўнай бяспекі, які як бы створаны дзеля таго, каб забяспечыць дзяржаўную бяспеку, а яны не могуць забяспечыць уласную бяспеку, бяспеку ўласных баз. І гэта вельмі дзіўна. Вось тут знайшлі шпіёнаў, падросткаў, як бы дзяцей, вось гэта ў іх атрымоўваецца добра. А тое, што каб захаваць нейкія базы, яны не здольны зрабіць. Ну, гэта вельмі моцна кажа пра рэальны прафесіяналізм людзей, якія там працуюць. А другі момант, вось тое, што гэтыя дакументы сталі для грамадскасці адкрытымі, гэта такі вельмі моцны сігнал, што нічога таемнага няма, што не стане вядомым. Таму ўсе даносы, ўсе заявы, ўсе дрэнныя як бы ўчынкі людзей хутка ці скора, ці не хутка вылезуць на паверхню. Таму гэта такі сігнал усім. Што тычыцца самой з'явы, ну, ведаеце, даносы ці тое, што называецца даносамі, калі чалавек сігналізуе ў дзяржаўныя органы пра неправільныя дзеянні другіх людзей, ну, гэта не толькі беларуская з'ява, гэта з'ява існуе ў дэмакратычных краінах. І тут існуе такая тонкая мяжа, ці ёсць гэта выкананне грамадзянскага абавязку, калі чалавек сігналізуе пра злачынства, якое робіць, так сказаць, ну, сусед ці хто. А ці гэта як бы данос, гэта як бы вельмі дрэнны ўчынак, які дрэнна сведчыць пра людзей. Тут мяжа такая тонкая. І тут важна разумець, што адна справа, калі дэмакратычнай краіне, дзе існуюць прававыя механізмы, дзе любая заява можа быць разгледжана, ёсць суд, ёсць адвакат і так далей. І іншая справа — аўтарытарныя рэжымы кшталту беларускага, дзе любая заява на чалавека можа закончыцца для гэтага чалавека вельмі кепска. Прычым ніхто не стане на яго абарону, бо інстытут правасуддзя знікае. І ў такіх аўтарытарных рэжымах, калі ёсць попыт, то ёсць і прапанова. То бок такія рэжымы выцягваюць на паверхню ўсё цёмнае, чорнае, што ёсць у чалавека, і ў звычайных сітуацыях ён можа і не рашыўся бы, так сказаць, даць волю сваім некім нездаровым інстынктам, то ў такіх рэжымах, як беларускі, гэта вылезае вот у даносы. І ну, там так сапраўды нечаканыя людзі, нечаканыя асобы, нават са спісу, які ідзе ў каардынацыйную раду, таксама, аказваецца, пісалі калісьці даносы. Гэта, падаецца, таксама вельмі цікавая сітуацыя, якая, як я ўжо казаў, можа ўплываць на грамадска-палітычную атмасферу ў краіне.
Сегодня в поле зрения главы государства юго-восток Могилевской области. В советское время регион был обделен вниманием, а после технологической катастрофы у соседей эти земли пригвоздили бесперспективным штампом «Чернобыльский регион». Президент предложил другой путь – развития и жизни. Тут, бачыце, трэба разумець, што ў Беларусі ж існуе даўняя традыцыя. На дзень Чарнобыльскай аварыі 26 красавіка апазіцыя заўсёды ладзіла нейкія публічныя акцыі, падчас якіх патрабавала звярнуць увагу дзяржавы на чарнобыльскія праблемы, на чарнобыльскія раёны, не забываць на гэтую тэму. І гэта быў заўсёды некая такая форма пратэста проці дзяржаўнай палітыкі. І Лукашенко як бы уступаў у канкурэнцыю з апазіцыяй у гэтыя дні ці ў дні пасля чарнобыльскай даты. Ён абавязкова наведаў чарнобыльскія раёны, каб паказаць, маўляў, глядзіце, я сапраўды займаюся гэтай праблемай, я дапамагаю ім, я кожны год туда еду, а апазіцыя толькі ходзіць па мінскім тратуарам і крычыць. То бок, без разумення вот гэтай канкурэнтнай барацьбы вакол тэмы Чарнобыля паміж апазіцыяй і ўладамі вось гэтую паездку чарговую не зразумець. Іншая справа, што, канешне, апошнія 3-4 гады апазіцыя па розных прычынах не ладзіць акцыі пратэста ў Мінску, у сталіцы. А Лукашенко па інерцыі ўсё яшчэ ездзіць у гэтыя дні па чарнобыльскім раёнам. Цяпер ж гэтыя паездкі як бы набываюць форму перадвыбарчай кампаніі. Лукашенко хоча даказаць усім, што ён у добрай форме, фізічнай, псіхалагічнай, што ён дэманструе клопат адносна людзей, якія жывуць у гэтых зонах, і вось клапоціцца пра тое, каб і там і бытавыя праблемы былі, і там дом культуры узводзіцца, і каб пасеўная была ў час завершаная, каб камней у полі не было. То бок, вот гаспадар прыехаў правяраць. Где министр? Здесь. Ну ищи зерно. Или ты уже забыл как-то? Что же я забыл? Глубина какая у тебя? Здесь Ты помнишь, как это? Здесь будет до 4 сантиметров. 4-5. Даже тут на легких почвах и 6 вырастет. І як бы, што называецца, вішенька на торце, гэта той сюжэт, які паказалі па беларускім тэлеканалам, калі Лукашенко прымусіў міністра сельскай гаспадаркі корпацца ў зямлі і шукаць зерня. То бок, салідны чалавек у касцюме, гальштуку, з папкай пад мышкай, раптам Лукашенко яго прымушае садзіцца і рукамі перабіраць землю, шукаючы там зерня. Мне падаецца, гэта ўсё, што трэба ведаць пра беларускі аўтарытарны рэжым, пра статус беларускай наменклатуры і пра шмат што іншае. Вось паказаць гэты сюжэт, в прынцыпе, любому замежніку, і як бы больш нічога асабліва тлумачыць не трэба. Координацыйны савет ці координацыйная рада – гэта такі протапарламент у выгнанні. А удзелам у выбранні яго дэпутатаў могуць браць практычна ўсе беларусы, якія жывуць у самой Беларусі і ў замежжы. Але з улікам таго, што такое галасаванне можа аказацца небяспечным для людзей, якія жывуць у Беларусі. Ці яны так думаюць, таму што арганізатары кажуць, што, в прынцыпе, той механізм, які яны стварылі, ён бяспечны. Але наўрад ці шмат людзей у самой Беларусі рашыцца прымаць у гэтым удзел. Таму фактычна мы можам сказаць, што Координацыйная рада – гэта хутчэй орган, які прадстаўляе інтарэсы беларускай дыяспоры, беларускіх дэмакратычных сілаў за межамі. Прычым паўнамоцтвы гэтага органа да канца так не вызначаны. Рада мінулага складу, зразумела, мела нейкі рэгламент, дзе былі вызначаны яе функцыі, ці пагодзіцца новы склад з такімі функцыямі, пакуль не зразумела. То бок, дылема такая, Координацыйная рада – гэта сапраўды
парламент у выгнанні, які можа прымаць некія рэзалюцыі, якім падпарадкаваўся, скажем, і аб'яднаны пераходны кабінет, то бок урад. Ці гэта проста дарадчы орган, які абмяркоўвае нешта, прымае некія рашэнні, але яны маюць дарадчы характар у адносінах і да Святланы Ціхановскай, і да пераходнага кабінета. Мне падаецца, што вось паміж гэтымі двумя функцыямі будуць ісці спрэчкі, калі будзе выбраны новы склад каардынацыйнай рады. Тут, ведаеце, я нагляжу на гэта з двух бакоў. З аднаго боку, тое добра, што беларусы пачынаюць вучыцца дэмакратыі, калі няма дэмакратыі ў самой Беларусі, давайце мы створым некія паралельныя органы дэмакратычныя, якія будуць выбірацца на канкурентнай аснове. Там шмат коаліцый, груп ідзе фактычна на гэтыя выбары, фактычна прапарцыйны механізм выпрацаваны, то бок людзі галасуюць не за асобу, а за, ну скажем так, палітычную групу, протапартыю. Вось. І таму вось вучыцца дэмакратыі гэта добра. Але тут ёсць адна вялікая праблема. Каб не загуляцца ў гэтую дэмакратыю, ў гэтую гульню, бо рэальныя перамены ў Беларусі будуць адбывацца знутры Беларусі. Дыаспара можа ўплываць на гэта толькі ўскосным чынам. Але калі ўсе сілы, усе высілкі будуць сканцэнтраваны вось на гэтыя палітычную барацьбу, палітычныя канфлікты, кааліцыі у замежжы, ну, не хопіць сілаў для таго, каб паспрабаваць неяк уплываць на ўнутрыпалітычную парадак дня. І вось тут, мне падаецца, ёсць пэўная небяспека.